З вами інтэнцыі імшы молімся за памерлага Михаила Брычкоўска, 30 дзень пасля смерці. Сёння у нас быў дзень малітвы пра заступніцтва айца Фабіяна. Месячнае ўспамненне айца Фабіяна. Мы просім Бога праз яго заступніцтва казаць нам ласкі, патрэбныя ласкі. Мы молімся. Отец Фабіян – гэта наша дарога до неба, это шлях нас, по яким мы идем, с кем мы идем. И мы ведаем, дзякуючы яго заступніцтва, што гэтым шляхам мы дойдзем до Бога, так як ішлі наши продкі. Праз многія стагоддзі маліліся пры яго труне, пры айца Фабіяна, атрымоўвалі патрэбныя ласкі на штодзённасць, суцяшэнне, атрымоўвалі ўсё неабходнае для свайго пабожнага жыцця, для свайго збаўлення. Не гледзячы на тыя цяжкасці, якія былі, мы сёння прасілі ва ўсіх гэтых інтэнцыях, і мы просім яго, айца Фабіяна і ойча Фабіяне, выслухай нашыя просьбы, выслухай нашыя малітвы. Я заўсёды, калі прыходжу, гавару такія словы, то мы з табою дваіх тут пробаршчы, ты главнейшы, я трошечки меньше, буду там ближэй до Бога, я еще тут по землі швендаюся. Вот, поэтому прошу тебе таксама дапамогі ва ўсіх гэтых інтэнцыях, ва ўсіх гэтых просьбах. Ойче Фабіяне, заступнік хворых, прошу тебе абдары, здараўлення для Івана, цярплівасці для ўсіх, хто ім апякуецца. Ойче Фабіяне, прыхільнік збаўлення людзей, прошу абдары навяртання для маёй сям'і. Прошу об супокоі у маёй сям'і. Просім здароўя для Ірыны, мудрасці для лекараў, каб аперацыя прайшла добра. Пра заступніцтва слугі Божага айца Фабіяна просім ласкі у Пана Бога, дароў Духа Святога, выздараўлення для Ганны Крывель. Вялікі дзякуй за тое, што у майго сына скора з'явіцца дачушка. Дзякуй Богу за атрыманыя ласкі. Прашу Цябе, ойча Фабіяне, аб мірным спыненні ваенных канфліктаў ва ўкраіне і аб супакоі ў свеце за ўсіх церпячых і самотных, за здароўе дзяцей і ўнукаў, за вырашэнне некаторых справаў. Дзякую Пану Богу за ўсе атрыманыя ласкі. Пра заступніцтва касцёла святого Казіміра і благаслаўлёнага айца Фабіяна, Маці Божай Ружанцовай. Просім здароўя, здараўлення духоўнага і цялеснага для Станіслава, дароў Духа Святога і навяртання для яго душы. Пра заступніцтва айца Фабіяна і панны Марыі Ружанцовай просім усіх ласкаў для духоўнага збаўлення і цялеснага аздараўлення для Алексея Нікіты. І асабіста просім дароў Духа Святога на кожны дзень жыцця. Дзякуем за атрыманыя дары для іх і іх бацькоў. Пра заступніцтва айца Фабіяна і Маці Божай суцяшэння, добрага рашэння жыццёвага пытання для Нікіты. Пра заступніцтва айца Фабіяна прашу здароўя для ксяндза Ігара і маёй таксама сям'і. Малюся таксама і прашу заступніцтва айца Фабіяна, яке было ўжо інтэнцыя, пра супакой у свеце. Кожны дзень малюся ў гэтай інтэнцыі. Святло Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спынення войнаў, і асабліва вайны ва ўкраіне. Гэта нашыя блізкія суседзі. Хацелася б, каб Пан Бог даў ім супакой, каб Пан Бог даў мірнае неба над імі. Прашу Бога ўсемагутнага за людзей несправядліва асуджаных, пакрыўджаных. Прашу Божай ласкі над усімі імі. Прашу заступніцтва айца Фабіяна вось у гэтай інтэнцыі асаблівым чынам за наших ахвярадаўцаў ва ўсіх нашых справах. Сёння мы вялі размову в заключэнні дамовы па праектаванню капліцы. Капліцы на старым касцёле трэба зрабіць праектную дакументацыю. Пагэтаму прашу вырашэння ўсей гэтай справы і благаслаўлення над гэтай справай. Я дзякую Богу тым, хто прыходзіў, заўсёды дапамагаў нам на будаўніцтве, на раскопках, як мы гаворым. І таксама я запрасіў, хто можа прыйсці, каб зняць вось гэтую надбудову з цыраты, якую мы апошнюю надбудавалі. Там мы ўжо ўсё зрабілі, трэба зняць, бо трэба замерыць гэта ўсё
точно каб рабіць праект, далейшы праект, праектную дакументацыю. Поэтому дзякую Богу за тых людзей, якія згодзяцца прыйсці, каб гэта рабіць, няхай Бог ім благаслаўляе. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны Боже, ласкаво ўзглянь на сям'ю Тваіх верных і дай, каб души наши, очищенные телесным устреманием, прагнули только Тебе, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и володарить у едности Духа Святого, Бог, праз усе веки вечные. Амен. Сідайте. Читання книги пророка Ісаї. Так каже Пан: «Подобно, як дощ і сніг падає з неба, і туди не вертається, але поїть землю і робить її уродливою, і вона родить, і приносить плен щебету, і хліб для того, хто єсть. Так і слово моє, якое виходить з вуснов моїх, не вернется до мене без плену, покуль не сповнить тое, що я хотів, і з поспіхом не досягне того, дзеля чаго я паслаў яго». Гэта Слово Божае. Ад усіх бедаў Пан выбаўляе справядлівых. Ад усіх бедаў Пан выбаўляе справядлівых. Узвялічвай Пана са мной, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Ад усіх бедаў Пан выбаўляе справядлівых. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары вашыя не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх яго бедаў. Ад усіх бедаў Пан выбаўляе справядлівых. Вочы Пана звернуты на справядлівых, і вушы яго на іх крык. Аблічча Пана супраць тых, хто чыніць зло, каб памяць пра іх сцерці з зямлі. Ад усіх бедаў Пан выбаўляе справядлівых. Яны клічуць, і Пан чуе, і ад усіх бедаў іх выбаўляе. Блізкі Пан да тых, чыё сэрца змучана, і зламаных духам Ён збаўляе. Ад усіх бедаў Пан выбаўляе справядлівых. Хвала Табе, Слово Божае, Слово Божае. Не хлебам адным будзе жыць чалавек, але кожным словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Хвала Табе, Слово Божае. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час Єзус сказав сваїм вучням: «Калі моліцеся, не гаварыце шмат, як язычнікі, бо яны думаюць, што ў мнагаслоўі сваім пачутыя будуць. Не будьце ж падобнымі да іх, бо ведае Айцец ваш, у чым вы маеце патрэбу. А раней, чым вы папросіце ў Яго. Таму так маліцеся: Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не водзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Калі вы будзеце дараваць людзям правіны іхнія, то і Айцец ваш нябесны даруе і вам.
А калі не будзеце дараваць людзям, то і Отец ваш не даруе вам правінаў вашых. Гэта слова Пана. Сядьце, калі ласка, паважаныя. Сёння Христос наш вучыць малітву «Ойча наш». Малітву, якую ведае кожны хрысціянін, бо Христос гаворыць: так маліцеся. Мы так молімся, і так моляцца ўсе хрысціяне на працягу тысячагоддзяў ад часоў Езуса Хрыста. Гэта малітва самая галоўная. Мы кожны дзень прамаўляем яе. Не толькі адзін раз, можа, некалькі разоў прамаўляем. Часамі дзесяткі разоў прамаўляем гэту малітву. Гэта малітва мае вялікую сілу. Я памятаю такое здарэнне ў жыцці, калі аднойчы мы маліліся аб выгнанні злога духа з чалавека. І разам з адным святаром экзарцыстам я ўдзельнічаў у гэтых абрадах таксама. І мы памятаем, прамовілі вось гэтую малітву, і дзякуючы гэтай малітвы гэты чалавек быў вызвалены ад зла. Ён быў свабодны ад зла, дух злы не устаяў перад гэтай малітвай, бо вуснамі прамаўляў сам Езус Христус, а як Езус Христус гаворыць, то гэта справа вырашаная. Нават памятаем, калі вучні прыйшлі, гаварылі: а мы не можам, што нам рабіць, калі з вучнямі сварыўся адзін чалавек і гаворыць: прыйшоў да Езуса, вось я прывёў да іх апанаванага свайго сына, а яны не маглі нічога зрабіць. Езус сказаў: дакуль я вас буду цярпець. І памаліўшыся, загадаў злому духу, каб злы дух выйшаў з гэтага чалавека. Напэўна, перад Христом, як мы ведаем, Сынам Божым ніхто не ўстаіць. Як кажа святы Павел апостол, на яго імя згінаецца кожнае калена істотаў нябесных, зямных і падземных. То есть усё стварэнне згінаецца на імя Езуса Христа. Гэта імя, якое не толькі нясе, гэта імя найвышэйшае, гэта імя наймагутнейшае. У імені Езуса Христа ўсё робіць. У імя Езуса Христа мы стараемся таксама жыць, весці нашае жыццё, выхоўваць нашых дзяцей, кажуць, фундаваць для сябе збаўленне. Мы таксама стараемся засяродзіць сябе і атуліць, і сцэнтрыраваць імя Езуса Христа заўсёды, каб было ў цэнтры і нашага жыцця, і сямейнага жыцця. Калі імя Христа заўсёды стаіць у цэнтры, то ніхто не можа падабрацца ні да гэтага чалавека, ні да гэтай сям'і, ні да нікога. Паважаныя, пагэтаму імя Езуса Христа вельмі важнае. Айцец Фабіян калісьці ў сваім жыцці, бо мы ведаем гэта з гісторыі, з жыцця айца Фабіяна, хоць эта гісторыя не была апісана ад самага пачатку, ўжо пазней, толькі па ўспамінах старэйшых святароў пра айца Фабіяна, але мы ведаем, мы бачым тое, што як ён прапаведаваў у тыя цяжкія, даволі цяжкія часы ў імя Езуса Христа. Ён прыйшоў сюда ў імя Христа і ў імя Найсвяцейшай Панны Ружанцовай, каб прапаведаваць Божае Слово на нашых землях. Ён, можам сказаць, упэўнены, рассыпаў зярно Божага Слова, рассыпаў зярно малітвы на нашых землях у тыя часы, калі ён тут быў, не толькі як будаваў касцёл, але таксама калі вучыў нас, нашых продках, малітвы Ружанцовай, малітвы на святым Ружанці, вялікай адарацыі, пашаны да Найсвяцейшай Панны Ружанцовай, якая дапамагала ўсяму хрысціянскаму свету, якая малітвай Ружанцовай таксама дапамагла не толькі знішчыць ерась пратэстанцкую, але дапамагла застацца ў праўдзівай веры. Бо праўдзівая вера вельмі патрэбная нам да збаўлення, дарагія браты і сёстры. Як гаварыла благаслаўлёная Марыя Сімма, калі бачыла душы чысцовыя у сваіх апавяданнях, спатканню з душаў чысцовых, яна гаварыла, што аднойчы з'явіўся пратэстант і гаворыць, што вось для іх
калі хто і пападае ў чысцец, практычна немагчыма да канца свету выбрацца з чысца, бо, па-першае, за іх ніхто не моліцца. Нема малітвы за душы чысцовыя. Як мы ведаем, таксама праваслаўныя не практыкуюць, каб вы ведалі, яны таксама як бы прызнаюць, што ёсць чысцец, але ў сувязі з тым, што католікі вельмі моцна прызнаюць, то яны з-за гэтага вельмі мала прызнаюць. Гэта ўсё, знаеце, у іх там заўсёды, каб не было так, як у католікаў. Гэта такая спецыфіка. Але таксама шмат людзей, якія знаходзяцца ў чыстцы, якія не могуць выйсці з чыстца, бо за іх ніхто не моліцца. І вось гэты пратэстант прасіў Марыю Сіму, гаворыць: я цябе вельмі прашу, я шмат пакутую, ўжо шмат стагоддзяў тут знаходжуся ў чыстцы, 5 святых імшаў, няхай памоляцца за мяне, 5 святых імшаў, бо святая імша – гэта найбольшая і наймацнейшая малітва за душы чысцовыя. І ввогуле святая імша – гэта наймацнейшая малітва, дарагія браты і сёстры. Пагэтаму мы просім заўсёды, каб Бог усемагутны выслухаў нашыя просьбы, калі мы звяртаемся падчас святой імшы за памерлых, мы заўсёды молімся за ўсіх памерлых вернікаў, за тых верных памерлых, якія засталіся верных, якія трываюць, можа, ў чыстцы. Касцёл маці заўсёды моліцца за іх. І мы памятаем, што айцец Фабіян таксама аб'яўляўся не адзін раз і казаў сваім братам пра збаўленне і вучыў іх збаўлення. І шматлікія цуды, якія чыніліся на працягу стагоддзяў і чыняцца да сённяшняга дня пра заступніцтва святого Фабіяна, гэта заўсёды для нас сведчанне. А што для нас трэба? Нам трэба троху вочы адчыніць і ўбачыць, якія Бог чыніць справы праз яго заступніцтва нам, тым, хто знаходзіцца блізка ад яго парэшткаў, тыя, хто знаходзіцца блізка каля яго. Пагэтаму няхай нашыя малітвы, няхай нашая супольная такая, можам сказаць, адарацыя Бога праз заступніцтва айца Фабіяна прынясе належны плён, прынясе нам, кожнаму з нас прынясе збаўленне. І няхай Пан Бог нас у гэтым благаслаўляе. Амен. Кашлю. У гэты святы час Бог хоча шчодра адарыць нас сваёй ласкай, каб мы аднавілі наша хрысціянскае жыццё. Таму просім яго за нас і ўсіх людзей. Молімся за святы касцёл, каб Божае Слово, якое ён абвяшчае, закранула сэрца ўсіх людзей. Цябе просім. Молімся за кантэмпляцыйныя законы, каб праз іх малітвы і ахвяры людзі ўсяго свету атрымалі ласку навяртання. Цябе просім. Молімся за ахрышчаных дзяцей, каб яны ў сваім асяроддзі сустрэлі тых, хто навучыць іх маліцца і праслаўляць Бога. Цябе просім. Молімся за грэшнікаў, якія жывуць у нязгодзе з уласным сумленнем, каб яны адкрылі свае сэрцы Богу. Цябе просім. Молімся і просім Бога усемагутнага радасць жыцця вечнага. Цябе просім. Малюся таксама ва ўсіх інтэнцыях пра заступніцтва айца Фабіяна, якія зачытваў я. І хачу яшчэ таксама дадаць яшчэ адну інтэнцыю. Хачу памаліцца за пана Александра Турчына, які быў назначаны учора хіба прэм'ер-міністрам у Беларусі, які быў перад гэтым губернатарам, прадседателем Мінаблвыканкама. Дзякуючы яму мы выкапалі айца Фабіяна. Дзякуючы той просьбе я звярнуўся да яго, і ён даў такі наказ, дазвол, каб мы маглі выкапаць парэшткі айца Фабіяна. І таксама ён шмат прычыніўся для таго, каб вось тое, што адбылося ў нас, што тычыць парэшткаў айца Фабіяна, вось такім чынам былі перададзены так урачыста. Ён шмат дапамагае і гаворыць, і нават
Біскупу нагадвае пра беатыфікацыю айца Фабіяна. Прагэтаму я прашу айца Фабіяна, каб ён заступаўся за яго ў той цяжкай, даволі цяжкай складанай працы і адказнай працы, якая ўзложана на яго плечы. Няхай айцец Фабіян заўсёды будзе з ім, няхай ён дапамагае яму кожную хвіліну. І малю айца Фабіяна таксама аб патрэбнай ласкі для ўсей нашай парафіі. Цябе просім. Прашу Бога Всемагутнага таксама за ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Цябе просім. Божа, пачуй нашыя малітвы, якія мы сёння да Цябе ўзносім пра заступніцтва айца Фабіяна, пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны Ружанцовай і праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Здайце. Благословленный Ты, Пане Боже, сусвету, бо дзякуючы Твоей шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі, працы рук людскіх, а хероміў Табе, камень стаў для нас хлебом жыцця. Благословленный Ты, Боже, навек. Праз таямніцу воды і віна дай нам, Боже, удзел госці Христа, які прыняў нашу чалавечую прыроду. Благословленный Ты, Пане Боже, сусвету, бо дзякуючы Твоей шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы, працы рук людскіх, а хероміху Табе, каб яно стало для нас напоем духовным. Благословленный Ты, Боже, навеки. Прими, Пане Боже, нас, якія стаім перад Табою, духу покори са скрухаю серця наша, хера, яку не складаем, нехай буде Табе да сподоби. Змий з мене, Пане, вину мою, і очисти мене від граху моего. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Боже наш Створитель, ласкаво прими гэтыя дары, якія Ты даў нам на падтрыманне жыцця зямнога і перамяні іх у сакрамент, што дае жыццё вечнае. Праз Христа, Пана нашага, Пан з вами, у гору серцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемогутный вечный Боже, Ты пожадаў, каб мы сваім устрыманнем утаймовалі нашую пыху, открываючы наше сердце на патрэбах бедных, дзяліліся з імі хлебом і таким чынам наследовали Твою добрыню і ласкавасць. Таму разом з хорамі анёлаў мы прославляем Цябе, разом з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа. Дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсці, чакаючы ад другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Нехай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твае дышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Твае, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале, праз Христа, Пана нашага, праз якого даруеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не вводь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усяляка неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Тваё валадарство. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваей волі дарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближнему знак супакою, супакой з Табою і з Духом Твоим. Супакой з Табою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Єсуса Христа, нехай допоможе нам, приймаючим Його, досягнути життя вічного. Баранку Божий.
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи только слово, и буде оздоровлена душа моя. Коли кличу Тебе, почуй меня, Боже Створитель, справедливость моя. Во утиску Ты дал мне свободу, смилуйся надо мною, Пане, и выслухай мою молитву. Молимся, Боже наш Отче, Пане наш Боже, про Найсвятейший сакрамент, дай нам силы утаймовать минувшие земные жадания, как мы научились все душою любить добро вечное, праз Христа Пана нашего. Амин. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас у змаганні. Будь с нам обороною супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекла сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. Пан з вами. Схилите головы на благословление, Боже наш Отче, Отцу своих верных Твоим благословлением. Будь для их с утешением у смутку, дай им терпливость у выпробованиях. И обороняю кожной небеспеці праз Христа Пана нашего, благословление всемогутного Бога, Отца и Сына, и Духа Святого, нехай сиди на вас и застанется назавсёды. И идите у супокои Христа. Побеянь.